Добрый день, поважанае спадарства. З вами Радыё Свабода, я Юрий Дракахруст, а таксама на сувязі мае калегі Сергей Навумчык. Сергей, прывітанне. Добрый вечер. І Віталь Цыганкоў. Віталь, добрый вечер. Добрый вечер. Калегі, літаральна некалькі хвілінаў таму скончылася прэсавая канферэнцыя, таксама ў Зуме, народнага антыкрызіснага кіравання. Гэта новай структуры, якая в пэўным сэнсе дапаўняе як штаб каманду Святланы Ціхановскай, гэтак і каардынацыйную раду па транзіту улады. На гэтай прэсавай канферэнцыі быў прадстаўлены кіраўнік гэтага кіравання, прабачце за каламбур, Павел Латушка, а таксама кіраўнікі падраздзяленняў, скажем так, гэтай новай структуры. Гэта спадар Котаў узначаліў замежныя справы, спадар Пракоп'еў бяспеку, спадар Кірылюк юстыцыю, і гэтак далей. Вы чулі, што было сказана на гэтай прэсавай канферэнцыі, гаварыў в асноўным Павел Латушка большую частку. Вот якое у вас уражанне, якое значэнне можа адыграць гэтая новая структура? Сергей. Тут такія ёсць вельмі два важныя моманты. Вот калі гэта гаварыць пра, ужо Юра, ты сказаў, што гэта пры Святлане Ціхановскай, так сказаць, пры яе штабе, і калі ўспрымаць Святлану Ціхановскую як персанажа гэтых выбараў, якія прайшлі, умоўна называем іх выбарамі, якая атрымала, мы будзем так лічыць, большасць галасоў, але гэтыя галасы не фіксаваныя, таму яе нельга назваць абраным, легітымна абраным прэзідэнтам, яна і прысягу не прыняла, але вось яна ішла на гэтыя выбары з абсалютна яснай мэтай і дэкларавала, артыкулявала яе абсалютна ясна. Я іду, каб правесці новыя, чэсныя, справядлівыя, дэмакратычныя выбары. І ў гэтай сітуацыі задаваць ёй нейкія пытанні: а што вы думаеце рабіць сістэмай адукацыі, а як у нас будзе з экалогіяй, а якую вы прапануеце стаўку рэфінансавання і гэтак далей, проста не выпадала. Это абсолютно не яе былі функцыі. І также оно заставалася, у прынцыпе, і вось калі была створана гэта каардынацыйная рада па транзіце улады, яна падкрэслівала, Святлана, весь час, што гэта будзе толькі перадача улады, і тут все ясна. Тым не менш, вось такія пытанні і ўжо падчас выбараў і гэтак далей задаваліся: а што ж будзе? Добра, значыць, не будзе Лукашэнкі, будзе нейкі іншы ўрад, а што будзе далей? Адказу на гэтыя пытанні зноў жа яна не давала, і з пазіцыі транзіту, з пазіцыі галоўнай дэкларуемай ёй тэзы на выбарах, гэта было таксама абсалютна лагічна. Трэба ввогуле ўлічыць, што колькасць людзей, якія звяртаюць сур'ёзную ўвагу на нейкія выбарчыя праграмы, платформы, я так за 30 гадоў ці ўдзелу ў палітыцы ў якасці дэпутата парламента, потым, так сказаць, як палітычнага аналітыка ці аглядальніка, журналіста, я ацэньваю прыблізна 5%. Это ты, якіх сапраўды вельмі цікавіць нейкія там працэнты, так сказать, падаткаў і так далей. Для большасці людзей, для 90%, гэта не мае, паверце, ніякага значэння. Цудоўнейшая, падрабязная, добрая эканамічная праграма з падраздзеламі была ў пазняка ў 94 годзе, плюс яшчэ дзесяткі законапраектаў. Гэта не мела ніякага значэння, скажем, перад гэтым папулізмам Лукашэнкі, які, так сказать, раз і взяў. Тое ж самае мы бачым на гэтых выбарах. Не цікавіла людзей абсалютна, што там прапануе Ціхановская ў плане, скажем, рэканструізацыі вытворчасці. Нам трэба змяніць уладу, нам трэба новыя выбары. І выбралі. І гэта было таксама абсалютна правільна. Але зараз тым, што робіць гэтая структура, якую узначаліў Павел Латушка, яны пераступаюць у іншую сферу. Зараз яны зрабілі першы крок, магчыма, не першы крок, але, скажем, перад намі ён першы,
дзе сапраўды ім ужо могуць пачаць задаваць вот такія вот пытанні. З аднаго боку гэта правільна, таму што людзі хочуць ведаць, што ж будзе, задаюцца такія пытанні, што будзе. Але з другога я падазраю, што ёсць такая небяспека, яны могуць скаціцца вось да катэгорыі. Вот што ў нас было ўсе гэтыя 25 гадоў. У нас былі палітычныя партыі, арганізацыі, кандыдаты ў прэзідэнты, якія мелі цудоўныя праграмы. Вот калі іх все забраць, это абсалютна цудоўныя распрацаваныя праграмы. Адна беда. Яны не мелі ўлады і не мелі шанса дайсці да гэтай улады, бо большасць за іх не была. А вот мы зараз бачым сітуацыю, калі такі шанс ёсць, калі вялізная маса, большасць проста людзей актыўна супраць Лукашэнкі, калі вот можна взяць і блізка да гэтай улады, здаецца, да, вот няма праграмы, і яны зараз ствараюць гэтую праграму, і можа сітуацыя адкаціцца, яна адкаціцца, вот, умоўна кажучы, на пазіцыі БНФ, АГП, там, ці сацыял-дэмакратыі, будуць зноў такую структуру, якая мае ідэальную праграму, а вот да ўлады ўжо будзе далёка. Вот, это такія мае першыя адчуванні. Віталь, а у меня пытанне наконт чым кіраваць. Вот спадар Латушка выклаў даволі велізарны спіс дзеянняў. Гэта і перамовы з міжнароднымі арганізацыямі, і пераслед злачынцаў на міжнародным узроўні, і паляванне за, скажем, крадзенымі грашыма, раскрыццё всяких серых і чорных схемаў абкрадання беларускага народу, але это фактычна все на міжнародных пляцоўках. І, дарэчы, там корэспандэнт Reuters, здаецца, спытаў, а вот вы будете ствараць какие-то структуры ў Беларусі своего, так сказать, вот этого кіравання, бо у вас тут 10 человек, тузин, вам нужны какие-то структуры. И спадар Латушка адказаў, в принципе, не. Там яшчэ выступаў Вадзім Пракоп'еў, сказаў, што да, добра, калі там людзі, так сказать, в пагонах да нас далучацца. У Беларусі будзе добра, але это как бы такая факультатыўная тэма. Вот. А вот той велізарны, дарэчы, спіс дзеянняў, які пералічыў спадар Латушка, это все дзеянні на міжнародных пляцоўках. Да, можна сказаць, а што рабіць, паколькі той же Латушка сказаў, так у Беларусі хто галаву падыме, так галаву адразу і адарвуць, так сказаць, і адрываюць. Але, фактычна, вот это атрымліваецца такая структура, фактычна эмігрантаў, пераважна, вот большая частка людзей, якія там удзельнічалі, это людзі, якія знаходзяцца за межай Беларусі. І дзейнасць іх в асноўным на міжнародных пляцоўках. Вот наколькі, на ваш погляд, вот это адэкватнае уражанне і наколькі эфектыўна будзе такая структура? У мяне ўражанне трошки іншае, можа быць, калі вяртацца да сэнсу стварэння гэтай структуры, як я яго зразумеў. Сапраўды выказвалася многа заклапочанасці з той нагоды, што Координацыйная рада, гэта галоўная структура апазіцыі, якая была створана в самы крызісны час пасля выбараў, за гэты час, значная частка яе удзельнікаў за кратамі, частка за мяжой, і фактычна яна не можа дзейнічаць, не можа не праводзіць свае нейкія паседжанні, не можа там умоўна, калі быў бы нейкі рэгламент, галасаваць, і чуліся нейкія папрокі, што Координацыйная рада з'яўляецца нейкім такім больш сімвалем. Там Святлана Алексеевич у Нямеччыне таксама, вядома, не прымае ўдзел у нейкіх паседжаннях, калі яны нават і праводзяцца. І вось тут ствараецца цяпер народнае антыкрызіснае кіраванне. І я дазволю такую себе аналогію, яна, напэўна, недакладная, але мне падаецца, яна дастаткова яркая, што Координацыйная рада — гэта, вобразна кажучы, нейкі верховны савет, а вот народнае антыкрызіснае ўпраўленне, кіраванне — гэта ўрад. То бок якраз людзі, якія сабраліся для больш канкрэтных дзеянняў, у всяком разе так яны заяўляюць, не прэтэндуючы на ролю Координацыйнай рады, прэтэндуюць на ролю, скажем, такой структуры, якая будзе займацца больш канкрэтыкай і практыкай. Вы, напэўна, маеце рацыю, калі кажаце, што гэта канкрэтыка і практыка, пераважна з іхніх вуснаў яна гучала і тычыцца замежна-палітычных дзеянняў. Гэта сапраўды наша рэальнасць, і ўнутры Беларусі, напэўна, больш зараз
менавіта палітычных дзеянняў маюць стачкомы. Я вас припыню, Виталий. Да. Ну, там, до речи, Спадар Латушка сказал, что ну, мы не будем открывать все как бы карты и все наши планы. Так что, магчыма, калі ён сказаў, што структуры ў Беларусі не будзе, ён, так сказаць, ну, просто зрабіў маленькую вайсковую хітрасць. Вот, Можа быць нейкія і стачкомы, і палітычныя партыі з улікам, што запрасілі ў гэтую раду таго ж Губарэвіча, ў гэтае народнае антыкрызіснае кіраванне, ну, вылучыць, скажуць, што яны там гатовы прыняць чынны ўдзел менавіта ў дзеянні народнага антыкрызіснага кіравання. Сапраўды, гэта яшчэ будзе аб'яўлена. Але вось моя такая, ну, паралель, я думаю, настойваю, што Координацыйная рада як нейкі, ну, в дадзеным выпадку, так сказать, не парламент, які збіраецца нечаста і прымае толькі нейкія рамачныя умовы гульні, а вот практычнае кіраванне гэтай, ну, скажем, часткі грамадства, якая зараз у апозіцыі да Александра Лукашэнкі, які захапіў ладу, яна будзе ажыццяўляцца менавіта народным антыкрызісным кіраваннем. Ну і, напэўна, тут такая роля Павла Латушкі, ці яго ініцыятыва, ці людзі, якія назіраюць за яго дзейнасцю, можа быць, якраз папрасілі яго браць на сябе большую ролю, і, в прынцыпе, сярод тых людзей, якія вот там апынулись за мяжой і зараз выходзяць в Координацыйную раду, ну, цяжка знайсці больш падыходзячай фігуры для такой ролі. Ён, напэўна, мае зараз вельмі істотны аўтарытэт. Ён, як і паказала эта прэсавая канферэнцыя, па-ранейшаму умее, нікуды это не падзелася, гаварыць пераканаўча, прыгожа і дастаткова рашуча. І ён мае, в тым ліку, вопыт менавіта той замежна-палітычнай дзейнасці, аснову якой прадставіла народнае антыкрызіснае кіраванне. Сергей, я задал подчас этой прессовой конференции, так, Сергей у нас кудысьці знік, а вот зараз он з'явится. Сергей, я подчас этой прессовой конференции задал Спадару Латушку пытание, так вы ствараете урад? И там же, в принципе, структура этой организации, она, ну, скажем так, урадоподобная. То есть там есть некие департаменты за замежных справ, юстиции, бяспеки, там, молоди и так далее. Я ему про это спытал, он сказал, не, это не урад. А что? Тым больш, што там у саму назву вынесено слово «кіраванне». Не только анализ, не только прогноз, не только разважанне, абмеркаванне, кіраванне. Вот. И ці не атрымаецца, так, это, ведаеце, я памятаю, як былы памочнік Лукашэнкі Кирилл Руды в МВФ тлумачыў, что, ведаеце, мы реформы проводим, но мы их только так не называем. Так, может быть, Спадар Латушка, так бы мовить, стварае урад, только он так его не называя. Это фактично урад, и вот как и Виталь сказал, что, ну, это вот, при Верховном Совете Раде, вот, ну, кшталту Совмин. Да, нет? Ну так, я пагадзіўся б з такой ацэнкай. Вот твоей гэтай ацэнкай, што фактычна па функцыях, ну, скажем, это предурад, по-рознаму можна фармуляваць. Так, гэта урад, дзе, вот, як мне падаецца, наибольшую перспектыву і наибольшыя шансы маюць якраз такі вось гэтая сфера знешняй палітыкі. Яе можна абсолютно нормально адпрацоўваць вот, нават тымі сіламі, якія у іх ёсць, і знаходзячыся, скажем, за мяжой, бо контакты міжнародныя ёсць, ну, пэўныя асобы, якія гэта могуць рабіць ужо на гэты момант, так сказать, дастаткова з новай гэтай хвалі вот апошніх 2-3 месяцаў і са старой дыяспоры. Я там маю на ўвазе Саннікава, іншых, так сказать, былых дыпламатаў, якія давно жывуць. Гэта, напэўна, вот сфера юстыцыі і сфера эканамічная, якую таксама можна адпрацоўваць. Я лічу вельмі перспектыўнай, між іншым, вось гэтыя две персоны, якія былі прадстаўленыя. Гэта Александра Герасименя і Маргарыта Левчук. Ну, першая это олімпійская чэмпіёнка. Я в спорце вельмі слаба разбіраюся. Чэмпіёнка свету, скажем так. Чэмпіёнка свету, так? Да, чэмпіёнка свету, але яна бясспрэчны аўтарытэт. І Маргарыта таксама таленавітая оперная спявачка, не толькі оперная, мяне вот вельмі ўразіла, як яна пела з маці песню «Біла мяне маці бярозавым прутам». Так, вельмі добра. Значыць, ну, але гэта жарт, але сапраўды яна пела в оперным тэатры, потым, калі яе
так сказать, звольнілі, у яе была іншая сфера, таксама звязаная з гэтым, але яна ўжо сама штосьці такое стварыла, як і Александр Герасимене, яны маюць такі даволі добры вопыт, і яны сапраўды, вот гэтыя две сферы, і спорт, і культура, яны павінны быць рэфармаваны, так сказать, і могуць быць імі рэфармаванымі менавіта вот імі пад іх кіраўніцтвам, нягледзячы на абсалютна там іх малады ўзрост, таму што яны бясспрэчныя проста аўтарытэты у сваёй сферы. Вот просто бясспрэчна, куды ўжо больш там чэмпіёнкі свету ці вось так як Маргарыта. Таму гэта безумоўна ўрад. Што датычна, вот ты, Юра, прыгадаў сферы бяспекі, то вось спадар Пракоп'еў, я прашу прабачэння. Так, спадар Пракоп'еў, сказаў, што яго вельмі абмежаваная функцыя, гэта зрабіць як хутчэй літарны рэйс, як я разумею, на якім вылеціць Лукашенко, а потым, калі я зноў жа правільна разумеў, вярнуць яго, так сказать, для справядлівага народнага суда. Тут мне цяжка сказаць, як это можна ажыццявіць без непасрэднага кантакту з сілавымі структурамі, я вельмі так абцікаема кажу, і ў прынцыпе гэта тэма нумар адзін, таму што, безумоўна, все зараз завязана на яго, і все завязана на сілавыя структуры. Шчыра кажучы, мне, я не бачу, магчыма, я, конечно, не все ведаю, але я не бачу, каб неяк дрогнулі гэтыя генералы, гэтыя палкоўнікі, здаецца, яны зараз маналітны. Але мы все, конечно, зноў жа разумеем, што калі б не падтрымка Крамля, то Лукашэнкі ўжо 2 месяцы, амаль 2 месяцы, як на гэтай пасадзе б не было. Таму яшчэ адна, так сказать, сфера здзеянняў, але тут, мне падаецца, ніякіх магчымасцяў, на вялікі жаль, у гэтай структуры, як і ў цэлым беларускай апазіцыі, просто абсалютна няма. Пуцін – гэта абсалютна для беларускай апазіцыі закрыты чалавек, і вельмі наіўна спадзявацца, што ён пойдзе тут на які-небудзь контакт, дай Бог мне памыліцца. Виталий, вы уже так крышечку закранули тему, скажем так, политичного лидерства. И я бы просил вас ее как бы протягнуть. Я, до речі, недавно размовляв з Ригором Остапенем, он зробив під егідою Chatham House питання в Білорусі. Там, до речі, було питання про координаційну раду, і поводле Ригора там громадська думка вилучає з цієї ради 2 чоловік. Марію Колєснікову, яка сидить в ізоляторі КДП, і Павла Латушку. Латушка, как бы, это особная персона, которая, так сказать, фактично зараз вышэй за многих, калі не ўсіх. И ці не атрымліваецца так, что это кіраванне, оно как бы, падымае, умацоўвае пазіцыі Павла Латушкі. Бо раней он быў, адзін з чалец координаційнай рады, як мы чулі, там как бы тварам координаційнай рады сказаў, што Максим Багрецоў сказаў, што ён. Зараз як бы таких пытанняў не ўзнікае, якая яго роля. Такая роля. Ён кіраўнік, этого, значит, антыкрызіснага кіравання. І як бы в пэўным сэнсе, магчыма, ён устае, в пэўным сэнсе вровень з Тихановскай. Ён набывае статус. Ён той, который кіруе пэўнай структурай, а не просто один, так сказать, і не просто там былы міністр ці былы дырэктар тэатру. Так, не? Так, вы все так, может быть, хочете знайсці нейкі драматызм там, дзе, может быть, его не трэба шукаць, в тым сэнсе, что все, что вы сказали, правильно, але я не бачу гэтым нічого кепского. То есть, что Латушка зараз, в пэўным сэнсе узвышаецца сярод іншых, першы сярод роўных, скажем так. І гэта таксама, напэўна, працэс неабходны. Я не бачу, скажем, у самога Павла Латушкі нейкіх таких
ведаючы его гэтыя доўгія гады, в сэнсе, ну, его палітычную кар'еру, таких, ну, просто нейкіх прагі да ўлады, прагі да падвышэння свайго статуса, калі ён на гэта пайшоў, то ён, безумоўна, на гэта пайшоў з пункту гледжання, ну, кажучы такой пафоснай мовай, грамадскага інтарэсу і з пункту гледжання неабходнасці ў гэтай сітуацыі, калі хтосьці павінен браць адказнасць. Адзінае, што я з вами не пагаджуся катэгарычна, што ён становіцца неяк на ўзровень Ціхановскай. Не, гэта тая ж самая аналогія, калі Ціхановская прэзідэнт, ён пры ёй магчымы прэм'ер-міністр. То бок яна была на выборах, за яе прагаласавала, калі вы згадалі гэтае апытанне, 52%, вось што мы не можам даказаць. Яна мае абсалютна унікальны статус, ніхто не можа з ёй стаць у роўні па гэтаму статусу. Цяпер, акрамя функцыі, скажем, у яе прадстаўнічай ёсць і нейкая функцыя канкрэтных палітычных дзеянняў, для якіх таксама, акрамя нейкай структуры, магчыма, трэба і нейкі адзін чалавек, які бы высабляў бы гэтыя дзеяння і гэтую структуру. Ну і, напэўна, ёсць адзіная згода сярод тых людзей, якія сёння правялі прэсавую канферэнцыю, што гэтым чалавекам павінен стаць Павел Латушка. Яшчэ раз паўтаруся, не бачу ў гэтым ніякага, ну, скажем, нават намёка адцення на суперніцтва з Ціхановскай, а бачу ў гэтым як, ну, дадатак, як взяцце на себе той адказнасці, якую неабходна взяць, якую неабходна даць адказ на нейкія грамадскія памкнення, хто будзе той чалавек. Не вся ж рада, ні Герасімей, ні Сліўчук будуць ездзіць на нейкія сустрэчы з замежнымі палітыкамі, а на іх, магчыма, паедзе менавіта адзін Павел Латушка. Гэта, ну, жыццё, гэта дыпламатыя, калі не ездзяць натоўпам, образна кажучы, ездзіць адзін чалавек, які прадстаўляе. Для гэтага яму такой вот форме дадзеныя такія паўнамоцтвы. Сергей, ну, мы с вами, вы, так сказать, биограф, можно сказать, беларускай палітыкі апошніх гадоў, і таму вы выдатна ведаеце, як вельмі часта ў Беларусі, так бы мовіць, 2 палітыка, 3 партыі, 5 фракцый. Вот. І вы выключаеце, што вот пасля з'яўлення гэтай структуры могуць узнікнуць, ну, пэўнае трение паміж Латушкам і его вот, кіраваннем і камандай Ціхановскай, бо Ціхановская ўжо не адна, а у нее есть команда. Вот, например, у ее в команде есть Спадар Алехнович, который кируе, ну, который як бы дае ей парады по экономице. А вот в этом антикризисном кіраванні як бы вот нема Спадара Алехновича, нема ввогуле чалавека, які б займаўся эканомікай. Ну, я не кажу, что это трэба, что так, ну я яшчэ раз скажу, вы ведаеце, и я ведаю, як вельмі умеют беларусы сварыцца. Так вот, ці не пасварацца Латушка на чале уже пэўнай структуры и со своими людьми, и Ціхановская таксама уже со своими людьми. Так бывает. Да, ему, до речи, было пытание вакол этого, и он сказал, не, у нас все, так сказать, Тихановская ухвалила с вышини, так сказать, своего авторитета, все, так сказать, там резолюции подписали. Но резолюция есть резолюция, а жыццё есть жыццё беларускае, хоть за мяжой, хоть в самой Беларусі. Ну, для мяне гэта, шчыра кажучы, тайна мадрыдскага двара. Які мы все, я думаю, вот и Юра, и Виталь, мы слабо себе уявляем ты механизм. Все это уявляем. Ну, все это уявляем, але я маю на увазе вот конкретно, что датычна вот гэтага механизма, звязанага з Ціхановскай, з Латушкай, фармавання вот гэтай, так сказать, структуры. Ну, я пагаджуся, что так, конечно, сварка гэта, ну, фирменный такі, я б сказал, логотип беларускай палітыкі, але не толькі беларускай. Бо калі мы уже говорим, а вот в дадзеным выпадку это правильно так будзе гаварыць, калі мы уже говорим про дыаспору, вот за, скажем, колькі уже 24 гады эміграцыі, я могу сказать, что, ну, колькі я бачыў, так сказать, дыаспоральных структур и польских, и украинских, и российских, там, и армянских, ну, паўсюль просто, паўсюль абсолютные сварки. Беларусы как раз таки в гэтым яшчэ, ну, я бы сказал, так корректно толерантные, бо у іншых народов, не буду называть там сварки, просто с применением огнестрельной зброи здаравліцца. У нас, дзякуй Богу, такого не было за все десятигоддзі. Але я б тут вот что азначыў. Я, шчыра кажучы, не думаю, что, ну, так, ну, все может быть, безумоўно, все может быть, але я не думаю, что
тут варта чакаць нейкага такога напружання паміж Святланай Ціхановскай і Павлам Латушкаю і іх камандамі, бо мне так падаецца, што вот на гэтым этапе это все ж таки одна команда. Гэта все ж таки одна команда, яны просто подзялілі, што, скажем, ну, з пазіцыі менеджмента абсолютно правильно, калі гэта так, яны просто подзялілі паміж сабой функцыі. Натуральна, паміж рознафункцыянальнымі камандамі, структурамі чыста аб'ектыўна і суб'ектыўна ўзнікаюць нейкія супярэчнасці. Это паўсюль, так сказать, будзе. Вот іншая справа, што, мне здаецца, на гэтым фоне будзе рэактыўна, імгненна аслабіваць роля таго, што мы называем каардынацыйнай радай і чаго па сутнасці, пакладзем руку на сэрца, ужо зараз няма. Не па віне саміх членаў гэтай каардынацыйнай рады, а безумоўна, як вынік дзеяння, так сказать, ну, рэпрэсіўнай лукашэнкаўскай машыны. Хтосьці ў турме, хтосьці быў выгнаны в эміграцыю, хтосьці там папярэджаны, значыць, пад судовым нейкім папярэджаннем знаходзіцца і гэтак далей, не кажучы пра тое, што шмат у чым вот гэта каардынацыйная рада, ну, складалася з людзей, якім, напэўна, той, хто яе складаў, яны давяралі, безумоўна, але, ну, скажем, вот при тым, што я сачу за палітыкай ужо больш як 2 дзесяцігоддзі, сам ёй быў як актыўна, ну, скажем, прозвішчаў 10 мне не казалі, вот мне нават не казалі нічога. Ну, што казаць так пра астатнім? Ну, а потым тут яшчэ такі момант, вот мне здаецца, как бы тут функцыянальны, на што, дарэчы, звярнуў увагу Латушка, што рада была створана для вядзення перамоваў з Лукашэнкам. Она была створана праз некалькі дзён пасля выбараў, пасля гэтых жахаў Акрэсціна. І здавалася, што, ну да, вот працэс там, ну, дзён, тыдняў, можа быць, так сказаць, то есть прыняць у него капітуляцыю, грубо кажучы. Ці уцягнуцца ў нейкія доўгія перамовы, то есть ні кіравання як бы пратэстам, ні, умоўна кажучы, забеспячэння некай міжнароднага кантэксту для ціску на рэжым. Все это не прадугледжвала функции Рады. И она не для этого стваралась. И она стваралась для іншого. Паколькі Лукашенко свою готовность вести перамовы бліскуча показал, а менавіта яна нулевая, калі не адмоўная, то в этом сенсе как бы Рада крышечку згубила нейкі сэнс. В этом сенсе вот спадар Латушка сёння выклаў цэлы спіс, так сказать, крокаў, 1, 2, 3, 5. Ніводзін з іх як бы наўпрост не звязаны з перамовамі. Мы будем рабіць тое, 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 тое. Ну да, в самом конце, может быть, так сказать, доведется и вести перамовы. Мы таким чином примусим Лукашенко вести перамовы. Но наўпрост это с перамовами никак не звязано. И поэтому як бы Рада, магчыма, адыдзе на задний план не тому, что там кепские люди, и нават не тому, что там люди, так сказать, в турме сидят, а просто высветлилось, что там эта, для которой яна была створена, она, ну, в аглядной будучыні, без змены кардынальной ситуации, она просто недосягальна. Юра, безумоўна, я тут яшчэ дадам, што калі гаварыць пра гэтую трансфармацыю, транзит, так сказать, улады, то ну, что такое, якая мэта? Да? 3 мэты у такой структуры павінна быць. Першае, гэта сыход Лукашэнкі, як ён сыходзіць, ці ён сыходзіць у турму, ці ён адлятае літарным рэйсам, там, я не ведаю, в Абу-Дабі ці там Москву. Другое, хто на гэты перыяд да новых выбараў выконвае функцыі кіраўніка дзяржавы, ці іх выконвае, па Канстытуцыі это было б так, дзейнай, прэм'ер-міністр, ці іх выконвае Ціхановская, ці нейкая коаліцыйная рада іх выконвае. И третий механизм, так сказать, организации, самоорганизация новых выборов. Вот 3, так сказать, позиции. Ніводная з гэтай позиции, кроме того, что вот заявил отказно за бяспеку одной фразы, что ён хотел бы организовать как хутчэйшы літарны рэйс, ніводная як бы такая не закранута. Говорили про іншае. Але, Юра, але гэта таксама, в принципе, правильно. Вот я, скажем, себе уявляю, там, ну, да, напрыклад, той же Латушка, ці нехта сустракаецца з некім міністрам замежных спраў там Францыі ці Брытаніі, і яны пытаюцца, добра, ну вот Лукашенко сыдзе, а вот у гэтай сферы што вы думаеце рабіць? Вот скажем так, вот будзе ці не будзе? І хаця б мінімальная нейкая праграма, ну мінімальная канцэпцыя, тэзісная канцэпцыя павінна быць. Таму тут гэта все, так сказать, зроблена. Іншае, што я вот вельмі так апасаюся, вельмі баюся, што гэта все можа скончыцца
Ой, ну скажу, что як яно ёсць. Вот по моих адчуваннях вот зараз просто Лукашенко наверстывае ініцыятыву. Ён просто вот забалтывае этой конституцыйнай так званай рэформы, якая не патрэбная, і просто наверстывае ініцыятыву. Акрамя, может быть, апошніх дзён, калі Ціхановская яе вот гэтым ультыматумам і страйкам перахапіла, але тут пакуль што я бачу, што вот эта вот ситуация патавая, яна все ж таки застаецца. Таму гэтыя все наши дыскусіі, размовы, но они могуць застацца, так сказать, вот таким размовам, в сферы добрага пажадання. Добра, спадарства, дзякуй вялікі, дзякуй Віталь, дзякуй Сергей. Зразумела, это экспресс-анализ, еще, так сказать, не высохли чернила на этой прессовой конференции, так сказать, не высох Zoom. Вот. Виртуальные чернила, да, виртуальные, разумела. Вот. Але, ну вот, мы неяк з вами выказали некие меркаванні, які у нас узніклі. Так что дзякуй вам і да наступных абмеркаванняў. Я нагадаю нашим гледачам, что за працягам таго, як будуць развівацца падзеі, яны могуць сачыць у YouTube-канале «Свабода Прэміум» і